Вітаю, гэта Пік Свабоды. Мы расказваем пра галоўныя падзеі тыдня і разбіраемся, што яны значаць для беларусаў. Мяне завуць Дмітрый Гурневіч. Будзьце, калі ласка, разам з намі. Сёння мы пагаворым пра алярмійскія заявы расійскай выведкі і МЗС гэтай краіны пра Беларусь. У Маскве лічаць, што Беларусь на парозе перавароту. Расія пагражае адстойваць сваё права на Беларусь нават пры дапамозе ядзернай зброі. На гэту тэму я буду сёння размаўляць з Уладзімірам Мацкевічам і расійскім журналістам Цімурам Алеўскім. У Мюнхене пачалася канферэнцыя па бяспецы, дзе збіраюцца ўплывовыя прадстаўнікі заходняга свету. У ёй бярэ ўдзел і вялікая беларуская дэлегацыя. Што дэмакратычныя сілы Беларусі лабіруюць на гэтым прэстыжным форуме і ці пачуюць іх? Пра гэта я пагавару з Франакам Вячоркам. Вялікі скандал на Алімпіядзе ў Італіі. Ад удзелу ў ёй адхілілі ўкраінскага спартоўца скелетаніста, які выйшаў на спаборніцтва ў шаломе з выявай загінулых на вайне ўкраінскіх спартоўцаў. Якія каштоўнасці бароніць Міжнародны алімпійскі камітэт і прычым тут палітыка? Мой госць Александр Апейкін з Беларускага фонду спартыўнай салідарнасці. Зараз вы бачыце на сваім экране здымак Рамана Цымберава, беларускага выдаўца, які памёр на гэтым тыдні. Сёння яго хаваюць у Менску, і яго, свайго выдаўца, будзе згадваць у нашым эфіры беларуская пісьменніца Святлана Курс, яна ж Ева Вежнавец. Таму будзьце разам з намі цягам сённяшняга эфіру. Мы працуем у жывым эфіры, таму пішыце, калі ласка, вашыя пытанні нашым гасцям у чат на Ютубе, стаўце, калі ласка, лайкі, падпісвайцеся на наш канал. Мы пераходзім да першай тэмы. Ці здольны Захад адцягнуць Беларусь ад Расіі? У Маскве гэтым моцна занепакоены. Служба вонкавай ведкі Расіі, а за ёю і прадстаўніца Міністэрства замежных справаў Марыя Захарова кажуць пра чарговыя спробы Захаду адарваць Беларусь ад Расіі. Гучаць словы пра геапалітычную гульню, змовы і нават пра неабходнасць гарантаваць бяспеку Беларусі усімі даступнымі сродкамі. У гэтым кантэксце Захарова згадала нават пра ядзерную зброю. Давайте паслухаем фрагмент яе выказвання і вернемся ў студыю. Очевидно, что западники не отказались от своих устремлений оторвать, в том числе и сделать это любыми способами, братскую нам республику от России, готовятся к реваншу, видимо, поджидают удобный момент. Гипотетический госпереворот в Беларуси и приход там к власти западных агентов, безусловно, перечеркнул бы все достижения интеграционного строительства нашего с Белоруссией союзного государства и создал бы очередной очаг нестабильности на наших западных границах. Мы с белорусскими союзниками не намерены просто сидеть сложа руки и наблюдать за всем этим. Межгосударственный договор о гарантиях безопасности в рамках союзного государства, он вступил в силу в марте 2025 года. В нем зафиксирован широкий перечень взаимных союзнических обязательств по обеспечению обороны, защите суверенитета, независимости, конституционного строя России и Белоруссии, целостности, неприкосновенности территорий и внешних границ союзного государства, причем с задействованием всех имеющихся сил и средств, включая ядерное оружие, в соответствии с утвержденными 19 ноября 2024 года основами государственной политики Российской Федерации в области ядерного сдерживания. Гэта была Марія Захарова. Ці гэта проста інфармацыйная атака, ці падрыхтоўка глебы для яшчэ больш глыбокай вайсковай прысутнасці Расіі ў Беларусі? У Піку Свабоды Уладзімір Мацкевіч. Добры дзень, спадар Уладзімір. Добрый день. Як вы тлумачыце цяперашнюю хвалю гэтых заяваў Масквы пра нібыта пераварот у Беларусі? Гэта некая рэальная занепакоенасць ці палітычная тэхналогія? Вы метадолог, філосаф, калі ласка. Ну, Захарову я чую зараз ось непасрэдна ў вашым прямым эфіры, але некалькі дзён таму я атрымаў такую прыватную інфармацыю пра тое, што ў Маскве сапраўды занепакоіліся. Вось, і нібыта гэта занепакоенасць інспіраваная з Мінску, бо Мінск балюча рэагуе на некаторае ажыўленне палітычных дыскусій і дзейнасці у эміграцыі. І вакол Светланы Ціхановскай, і з нагоды выхаду і ўжо активизации и Виктора Бабарыки, и Марии Колесниковой. Ну, и мне написали, что я так само тут трохи умножу свою лепту в это. Вось. Кажут, что Минск вельми занепокоены этим оживлением у нашей политичной эмиграции.
Але калі Марія Захарова згадвае нават пра ядзерную зброю ў кантэксце абароны Беларусі, гэта, на вашу думку, запалохванне Захаду, магчыма, сігнал Лукашэнку ці беларуская апазіцыя, которая зараз актывізуецца, як вы кажаце? Не, ну бачыце, беларуская апозіцыя при атаке ядерной зброі будзе той самай, ну, таксама будзе адчуваць гэта, як і ўсе мірныя жыхары Літвы. Ну, калі гэта не тактычны ядзерны удар. Ну да, ну такі тактычны ядерны удар, што яго прыцэляць на адну Ціханаўскую, напрыклад, ці там на Бабарыку, ну, глупства. Вось, але гэта, ведаеце, рэакцыя запалоханых палітыкаў, якія жывуць уже даўно ў коле ворагаў, ну і тым больш зараз адчуваюць велізарныя цяжкасці з дасягненнем тых мэтаў, якія яны ставілі. Пакуль я баюся, што яны яшчэ не адчуваюць, што яны ўжо праігралі, ну, але такое адчуванне ў іх уже з'яўляецца. І вось гэта неадэкватная рэакцыя, а яна сапраўды неадэкватная, бо няма на што рэагаваць, яна пра гэта сведчыць. А ці ўвогуле Захад, на вашу думку, мае нейкія рэальныя інструменты, каб адцягнуць Беларусь ад Расіі, нават калі уявіць сітуацыю, што ён бы вельмі гэтага хацеў? Інструменты, я думаю, ёсць такія, але няма жадання пакуль. І няма яго ў першую чаргу у Германіі. На жаль, ну і ў Брюсселі цалкам. Там ёсць і тыя іншыя погляды, але ж пакуль такога вось намеру ніхто не мае. А якія гэта інструменты? Ну, яны ў першую чаргу дыпламатычныя інструменты, да? Аднаўленне ці рэанімацыя там будапешскіх дамоваў, напрыклад, да? Пацверджанне ўсіх гарантыяў, якія былі зроблены для краінаў, якія выйшлі з Савецкага Саюзу, і абмежаванне геапалітычных ці такіх імперскіх амбіцый Расіі, на якая яна пагаджалася. Владимир, прабачце, але ж мы бачылі, чаго вартыя будапешскія пагадненні на прыкладзе Украіны. Бачылі, але мы бачылі гэта таму, што ў гэты час і ў 2014 годзе, і нават у 2022 годзе еўрапейская палітыка хварэла на, як это я называў, мюнхенскую абулію, безволле такое палітычнае. Каб была палітычная воля ўжо ў 2014 годзе, то можна было Расію спыніць і не даводзіць да гэтага. Але ж такое не было. Вось это заігрыванне з агрэсарам трохі неадэкватным імперскім лідарам, яно ўсё прывяло да тых жахаў і ўсё да таго, што мы маем сёння ў Украіне, ну і не толькі в Украіне. Ну, але што Захад тады зрабіў з Беларусю не так апошнія 20-30 гадоў? Там можна пералічыць былі і санкцыі, і спробы дыялогу, і ўцягвання, і запрашэнне Лукашэнку, на якія ён не адгукаўся. Ведаеце, ну, я не хочу зараз уступаць у дыскусію пра санкцыі, але калі мы паглядзім на сусветную гісторыю, там нават буйныя санкцыі супраць Кубы, Ірана там і так далей, самі па сабе без комплексу мераў і мерапрыемстваў санкцыі не працуюць, бо яны проста адкрываюць шлях для дыверсіфікацыі знешняга гандлю, для кантрабанды, карупцыі, шэрага і чорнага рынку і так далей. І ўсё это мы бачым ва ўсіх краінах, якія абкладаліся санкцыямі. І часта санкцыі вводзяцца, ну, калі не хочацца прымаць нейкіх сапраўды рашучых мераў палітычнага і ваеннага характару. Я зацытую вам одно пытанне з нашага чату да вас. Чаму Расія ўстарбавалася менавіта цяпер? Валер Крыбалевіч піша, што нібыта гэта перамова Лукашэнкі з Вашынгтонам так узбурылі, але хіба гэтыя перамовы не былі санкцыянаваныя з Крамлём, не кантралююцца ім?
Ну, санкцыянаваныя яны маглі быць, але не кантралююцца ім сапраўды, бо ну, як можна кантраляваць Трампа, это раз. А па-другое, нават Лукашэнку немагчыма кантраляваць, і гэта Пуцін павінен ведаць яшчэ з тых часоў, калі быў прэм'ерам, а не толькі гаспадаром усёй Расіі. Так што Лукашенко таксама заўсёды юліць і манеўрыруе. Ось. І тут ён таксама, думаю, хоча палавіць рыбку ў мутнай вадзе. Так што это адзін з чыннікаў. Ну, другі чыннік, вось я не ўпэўнены, што гэта там на 100% так, але я кажу, што на гэта паўплывала таксама і актывізацыя, ну, пакуль такая павольная і ну, не вельмі практычная актывізацыя ў нашых эмігранцкіх колах. Спадар Владимир, ну але што гэта актывізацыя можа, як яна можа паўплываць на Александра Лукашэнку, калі вы знаходзіцеся там у Літве ці ў Варшаве, наша сядзіба знаходзіцца ў Празе, а ён у Беларусі і там ён кантралюе цалкам эту сітуацыю. Ну, не YouTube будзе баяцца нашай трансляцыі. Ну, пачакайце, вы ж не скідаеце з уліку яго параною. Я ж кажу і уже сказаў, што ён у коле ворагаў знаходзіцца. І гэта надае, ну, нават, ведаеце, нават вар'яцтва мае пэўную сваю логіку. І вось гэта яго параноя кола ворагаў, ён бачыць небяспеку і пагрозу, ну, дзе заўгодна. Паглядзіце, каго ён там прызнаць, ну, ён, яго суды там і так далей прызнаюць экстрэмістамі і тэрарыстамі. Да? За зусім невінныя справы нейкія. А это, можа, звычайная інерцыя, можа, у гэтым няма вялікага сэнсу, і мы шукаем логікі там, дзе няма. Можа, і няма. Увогуле, ведаеце, я от ввязаўся ў гэтую з вами размову, я вельмі не люблю каментаваць розныя выбрыкі Лукашэнкі і ідэалагічныя выбрыкі нават і Крэмля таксама. Хоць Крэмль, это небяспечна, да. Ну, Крэмль шмат у чым кантралюе жыццё 9 мільёнаў беларусаў, і вось якраз такі гэта сітуацыя, калі яны зноў кажуць пра ядзерную зброю, што не дадуць Беларусь. І яно узнімае філасофскае пытанне, но, магчыма, якраз такі ідеальнае для вас. А гэта што азначае? Што беларусам, прабачце, нават не рыпнуцца, таму што украінскі прыклад паказаў. Яны захацелі не быць кантраляванай Расіяй, там вайна ідзе, яны Крым забралі, Донбас забіраюць, і 5 гадоў уже амаль што вайна, 5-й год працягваецца. І ў Беларусі будзе тое самае, калі яны захочуць сюды ісці. Это азначае, што наш лёс, беларускі лёс беларусаў, толькі так. Ну, давайте не вельмі баяцца. Асабліва баяцца прывідаў і розных такіх вось вербальных пагрозаў. Вось што прыводзіць у захапленне мяне і думаю, што шмат каго ва ўкраіне. Украінцы не баяцца. Ім таксама пагражалі. Ведаеце, ну давайте не будзем мы хавацца ў бульбу ад нейкіх словаў Захаравай, там, или ще кагосьці. Пакуль все гэта толькі, ну, скажем так, жаргоннай моваю панты. Яны і разлічаны на тое, каб мы баяліся. Давайте працягваць сваю справу і не баяцца. Але ну, зусім ігнараваць такія рэчы нельга, трэба это паказваць. Прапановы, якія сыходзяць сёння от беларускай палітычнай эміграцыі, яны цалкам мірныя зноў жа. Гэта і перамовы, гэта і гатоўнасць знімаць санкцыі за тое, каб адпускалі палітвязняў там і так далей. Яны цалкам мірныя, нічым не пагражаюць пакуль, ні рэжыму, нікаму. Тое, што мы дэкларуем намер, ну, я маю на ўвазе весь палітычны бамонт эміграцыі, што мы маем намер спрыяць і удзельнічаць у трансфармацыі і пераменах у Беларусі, ну так, это ад пачатку было відавочна, і нам трэба настойваць на тым, што 20-й год гэта не проіскі захаду. 20-й год і тыя падзеі, якія былі, маюць выключна унутраныя прычыны ў Беларусі. І ігнараваць гэта значыць хлусіць. Яны намерена хлусяць пра тое, што вось Запад, там каляровая рэвалюцыя і так далей. Не, это беларускае грамадства стамілася і больш не хацела жыць пры гэтым рэжыме. І гэта трэба даводзіць вось і даўбаць, а не каментаваць чихі і пухі рэжыму там і яго балбатуноў.
І яшчэ одно пытанне да вас менавіта. Вось беларускае грамадства апошнія 5 гадоў знаходзіцца пад велізарнымі рэпрэсіямі і не можа выказаць сваю думку, нават калі на яе мае. Хаця да канца не зразумела, якое геапалітычнае бачанне ў беларусаў все-таки ў большасці схіляецца. І ў выніку, на вашу думку, тады як адбудзецца гэты геапалітычны выбар Беларусі? З аднаго боку, хто это мае прымаць рашэнне, нейкі парламент і прэзідэнт або людзі, которые 30 гадоў жывуць без свабоднай інфармацыі, без, там, умоўна кажучы, глобальна некае крытычнае мысленне. Зразумела, што не ўсе. І з боку Расія. Вось, Зміцер, давайте я падхаплю гэтую вашу думку, яна вельмі слушная. Зараз у вашым эфіры, у прямым эфіры будзе кавалачак пра нябожчыка сёння, так? Так, Романа Цымберава. Романа Цымберава, і я спадзяюся, што Светлана Курс добра там это распавядзе. Ведаеце, гэта ўзор чалавека, які рабіў сваю справу, вельмі карысную справу, нічога не баючыся, і ён лётаў праз мяжу, рабіў справу там у Беларусі, сустракаўся, вакол яго віравала жыццё, і ён рабіў справу тут, прэзентаваў свае кніжкі і так далей. Можна, шмат што можна рабіць і пад ціскам дыктатуры. Так мы жылі калісьці ў Савецкім Саюзе. Але гэта яшчэ не ўсё, бо, глядзіце, ціск, рэпрэсіі, яны сапраўды не даюць магчымасці выказвацца. А думкі ў людзей засталіся. І шмат хто з іх, можа, не маючы такой актыўнасці, як Роман, да, яны маюць думкі, яны не забыліся пра 20-й год, не змяніўся іх лад жыцця, іх стаўленне да ўсяго гэтага. Да? Просто нагоды зараз няма, каб гэта ўсё усплыло. І калі гэта так, то, глядзіце, галоўнае аднавіць давер паміж тымі, хто застаўся ў Беларусі, і нашым грамадствам тут у міграцыі. Сёння, на жаль, гэты давер разбураецца. Мы ўжо з цяжкасцю разумеем адзін аднаго. Нам трэба намагацца, каб гэты давер аднавіць, і тады толькі нагода. І мы вернемся і будзем разам з усёй нацыяй трансфармаваць і развіваць краіну. Дзякуй вялікі, спадар Владзімір. Я нагадаю нашым гледачам, што маім госцем быў філосаф-метадолог Владзімір Мацкевіч. А мы працягваем нашае выданне. Будзьце разам з намі, заставайцеся свабодай. Расія, як лічыць палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Валер Крыбалевіч, дасылае сігнал пра тое, што не дапусціць дэмакратызацыі Беларусі і будзе процідзейнічаць ёй любой сілай, дзеля гэтага гатова нават ваяваць з Захадам. Тэкст з аналізам спадара Валера Крыбалевіча на нашым сайце, ласка, чытайце, ён называецца «Дзве прычыны, чаму Масква загаварыла пра каляровую рэвалюцыю ў Беларусі». А мы зараз пра сваё бачанне гэтых прычын пагаворым з расійскім журналістам Цімурам Алеўскім з выдання «The Insider». Прывітанне, Цімур. Приветствую тебя, Дима, и приветствую наших зрителей. Цімур, чаму, на твою думку, вот зараз Москва пачала гаварыць пра нейкія спробы Захаду адарваць Беларусь? Спачатку СВР, потом Мария Захарова. Что изменилось? Давай обратим внимание на то, кто говорит. Значит, СВР и Мария Захарова – специфические акторы, которые занимаются публичными провокациями системно. И если они что-то заявляют, то очень часто именно эти два актора это те, кто создает некую дымовую завесу. Ну, то есть и СВР, и Мария Захарова и с начала войны, и до войны были теми людьми, именно в связке вместе, когда они одновременно действуют, были теми структурами, которые обвиняли кого-то в том, что собираются сделать сами. А потом это делали. Неоднократно уже СВР перед атакой на Украину обещала провокацию в отношении там, Путина, перед применением какого-нибудь дикого оружия говорила, что такое оружие собираются применить против России, но Россия обязательно даст достойный ответ и прочее, прочее. Я уверен на какое-то внутри себя, что это означает, что они собираются сделать ровно то, что в каком-то смысле то же самое, в чем они пытаются сейчас обвинить кого-то, и якобы они должны защитить Беларусь от революции, на самом деле означает следующее. Пришло время готовиться к смене власти в Беларуси, и в ключевой момент
нужно обязательно быть готовым к тому, чтобы эту власть перехватить. А што І, радыкальна занять- змянілася? А? Што радыкальна змянілася, што прымушае і СВР і Захарова рабіць такія заявы? Здаецца, беларусы 5 гадоў жывуць в такім самым рэжыме. Смотри, во-первых, Лукашенко ведет себя более независимо. Это может быть серьезный такой окрик из Москвы. Потому что, если ты обратил внимание, он сегодня сделал заявление по поводу блокировки мессенджера Telegram и других мессенджеров, которыми сейчас злоупотребляет Россия. Россия вовсю борется с интернетом и закрывает последние очаги возможности общаться с внешним миром, например, Telegram. Причем Россия закрывает мессенджер Telegram не потому, что она не может с ним справиться. В российском Телеграме огромное количество пророссийского контента. Это мягкая сила Кремля, по большому счету, Telegram. Но Россия есть группы, которые лоббируют бюджеты. И вот крупная группа, которая лоббирует бюджеты и близка к власть имущим силовикам сейчас, продвигает мессенджер Макс. Чем больше людей будет в мессенджере Макс, тем больше бюджетных средств получит эта компания, и она собирается, как и все, что происходит с государственной рентой, выжать из российского бюджета все. Для этого надо пересадить всех пользователей туда, значит, нужно применить административный ресурс, чтобы заставить людей через колено пользоваться мессенджером Макс и получать потом с государства ренту. Ведь если государство перестанет платить, в России рухнет связь и все коммуникации. А Лукашенко сегодня заявил, что это глупость. И в Беларуси такого делать не должны. Это не первый, это прямо, знаешь, Путин пересаживает на мессенджеры Макс солдат на фронте, рискуя оставить на некоторое время фронт неуправляемым. А Лукашенко говорит, что это ерунда. Прямо плюет в лицо. Не плюет в лицо. Играет в свою игру и показывает, что он не идет в фарватере Кремля настолько, насколько Кремль уже привык, потому что за годы войны Кремль привык, что Беларусь можно использовать как угодно. И использует как угодно. И я тебя уверяю, что расположение на территории Беларуси ядерного оружия Лукашенко не нужно было. Это, безусловно, один из актов внешней интервенции и давления Москвы на Минск. І один із, в тому числі. Але што яны еще не контролююць у Беларусі? Навошта ім рабіць такія заявы палохаць? Все потеря управления. То есть для Лукашенко, который контрол-фрик абсолютно, все эти шаги потери управления. И вот что делает Лукашенко. Он говорит, публично спорит с Кремлем, говорит, мы пойдем другим путем, мы, конечно, союзники, но все-таки не настолько. Старая песня. Он пытается договориться с Западом. У него с Америкой отличные отношения, лучше, чем у Путина. Путин мечтает о том, чтобы Аэрофлот начал летать в Америку. А Лукашенко может полететь прямо сейчас, потому что санкции сняли с Белавия. Але боится Путина, не летит на вот в Вашингтон. Но да, но все равно, ты понимаешь, у Лукашенко всегда позиция такая. Это наш европейский бастард. Понимаешь, любому человеку, который живет в Европе, в Восточной и в Центральной, и тебе, и мне, понятно, что Европа заканчивается в Смоленске. Дальше черти что, орда какая-то, а Смоленск – последний европейский город, не Минск. И уж точно не Вильнюс. И Путин это знает. Они пытаются сломать, они хотят навсегда свернуть хребет. Украине очень тяжело, потому что Украина сопротивляется вооруженным способом, а в Беларуси очень тяжело, потому что каждый белорус внутри европейца, ему все равно, что об этом думает Путин. Вот. И он не китаец, он европеец. Он советский европеец, какой угодно, но не китаец. И не ордынец, и не татар-монгол, в том смысле, в котором Путин себе представляет историю, а не в том смысле. Татарстан, кстати, в этом смысле российский регион, очень европейский регион, если так серьезно говорить. Значительно больше, чем Кремль. Но суть в чем? Они пытаются добить белорусскую независимость. И, конечно, то, что они говорят сейчас, это Лукашенко должен воспринимать как угрозу, мол, мы тут можем защитить тебя от революции. Знаешь, как Россия защищает от революции? Ты знаешь, как может Россия защитить от революции? Поменять ему охрану и поставить вместо КГБ Беларуси ФСО. И он Але будет ложиться, якая посыпать. патрэба, Цімур, якая патрэба ёсць у Расіі мяняць Лукашэнку, калі гэта чалавек, который робіць усё, што хоча Расія? Што ён не робіць? Нет, им нужно, чтобы он был... Понимаешь, они хотят, чтобы Лукашенко превратился в губернатора.
российской области какой-нибудь очередной, а там губернатора Белорусской области, чтобы он был, а не был президентом. И это его самостоятельная игра, его тихонечко окрикнули. Но вообще, на самом деле, в каждой шутке есть доля шутки, потому что, конечно, когда дело дойдет до смены власти, мы сейчас видим, вот в России начинается череда смен власти удельных разных княжеств, как Россия себе это представляет. Вот Чечня, в которой Кадыров сейчас прямо борется за наследство. Борется за наследство Кадыров. И вот у него был сын, которого он себе представлял наследником. И вот сын остался, но тяжело пострадал во время ДТП по своей вине или по подстроенному ДТП, непонятно. Понятно только, что ему, видимо, удалили селезенку, у него серьезные проблемы с зрением после этого удара. И Кадырову объяснили, что его представление о будущем Чечни будет, если расходится с представлениями ФСБ, то решать будет ФСБ, а не он. Хотя он-то был уверен, что уж в своей республике он Султан Султанович, понимаешь? Вот о них там видно, как Россия собирается обходиться с теми людьми, которые находятся в стадии перемены, так сказать, династийной перемены власти в удельных княжествах. Беларусь, с точки зрения Москвы, тоже удельное княжество. Да, Лукашенко терпит столько лет, он делает, как считает Путин, он его сломал в 2020 году и доломал окончательно в 2022. Он может делать вид, что он независимый президент, но он не должен им реально быть. И вдруг опять Лукашенко ему показывает, что нет, все еще признаки государственности в Беларуси есть. Ну вот они ему посылают привет, что никакой Коля не будет следующим президентом Беларуси. Мы защитим тебя от революции, и будет тот человек, им нужно перехватить власть. Почему сейчас? Слушай, мы с тобой на самом деле, не хочется спекулировать, но речь идет об очень пожилых людях. 71 год гэта нармальны ўзрост у заходняй Еўропе пры такім узроўні медыцыны, якім валодае Путин, п'ючы там кроў нейкіх цаляцый, что он там не робіць. Лукашенко. Лукашенко пожилой человек, у него, конечно же, отличная медицина, кстати, не такая хорошая, наверное, как в Москве, но ты понимаешь, как все президенты, которые зависят от московской медицины, долго не живут. Вот. И плюс люди на такой работе, как Лукашенко, сами эмоционально, конечно, и физически сильно тратятся. Много стресса и все такое. Поэтому я думаю, что они готовятся к возможным сценариям перехвата власти. Напоминают Лукашенко, что он должен не забывать, что он губернатор, а не президент. Признаки президентства бесят, и они ему посылают сигналы. Они не могут прямо с ним вступать в полемическую борьбу, мол, не делайте так, а делайте так, как у Соловьева. Потому что тогда это наделяет президента Лукашенко тоже субъектностью. И я об этом сейчас думал, кстати, а они не хотят его наделять субъектностью, они хотят его именно окрикивать по-хозяйски. Я об этом думал, когда смотрел интервью Колесникова у Дудя, вот после того, как ее освободили. Это довольно важная штука, потому что на самом деле в этом ее рассказе, я стал сам вспоминать события 2020 года, 6 лет уже прошло, ого-го, я начал думать, 5,5 почти 6, что на самом деле тогда, помнишь, Кремль до какого-то момента, там первую неделю, поддерживал протестующих в России, помогал стоять в посольстве в очередях, менты почему-то вдруг никого не хватали, потом всех выдавали, Федуту выдали и все такое, но в тот момент они, очевидно, толкали как бы людей на протест с Лукашенко, демонстрировали, что они не будут вмешиваться, потому что они уже тогда пытались его сломить и привязать к себе. И сломили, они воспользовались ситуацией, понимали, что Лукашенко все равно сможет удержать ситуацию и забьет людей. Он забил, но он забил в той ситуации, когда он стал уже от Кремля зависеть. Мы, кстати, до конца не знаем роль российских силовиков в протестах 2020 года. А у меня нет ни секунды сомнений, что российские силовики координировали действия белорусских силовиков и помогали, чем могли, и были готовы в случае чего применить силу непропорциональную, если бы что-то пошло не так. Они уже тогда готовились к аннексии Беларуси в тот случай, если вдруг бы ситуация вырвалась из-под контроля. Но они хотели, конечно же, управляемо это сделать. И это тонко получилось, потому что они хотели переломить его через колено. Потому что им нужен подконтрольный Лукашенко. И ничего не изменилось. Лукашенко время от времени вспоминает, что он президент,
А ему время от времени из Кремля напоминает СВР и Захарова, что они хотят видеть губернатора. И это такая вот тонкий баланс сил. Вырвется ли он сейчас? Трудно, конечно, А сказать. хто Это йому зависит не от допомагчи него може? уже. Тимур, хто може йому допомагчи? Не, скажем, не здаться Росії, каб Росія Слушай, його не з'їла? для этого КГБ и армия должна иметь яйца и желание управлять страной без Кремля. Но они должны управлять страной без Кремля как что? Как европейская демократическая страна? Я думаю, что нет, потому что они на самом деле хотят, они же хотят видеть страну ровно такой, какая она сейчас. А видеть страну такой, как она сейчас, зафиксировать этот момент невозможно. Россия не такая, как была все годы до 16 года, условно говоря. Россия не слабая рядом с ней. Россия хочет либо владеть, либо с ней нужно воевать. Поэтому у них не получится удержать Беларусь в этом странном полусогнутом состоянии. И на Запад мы поклонились, и с Россией мы дружим. Вот. И силовики, если они не готовы быть частью демократического какого-то процесса и присоединения к Европе во всех смыслах, в том числе в моральном и в нравственном, в поддержке европейских ценностей сегодняшнего дня, которые сегодня Мерц озвучил очень четко и предельно ясно на Мюнхенской конференции. Война закончится, когда Россия будет экономически и в военном смысле истощена. И никогда по-другому. І это стварае, это апошняе пытанне да цябе, ці это стварае некае акно магчымасцяў для Беларусі, ці гэта ўжо нейкі такі лёс? Я пытаўся зараз у Владимира Мацкевича. Просто ты понимаешь, ты должен всегда представлять себе полковника и генерала КГБ. Чего они хотят? Они не хотят того, чего хотим мы, как бы мы ни думали, что им это может быть интересно и выгодно. Нет, они хотят, конечно, какой-то независимости, но если им придется выбирать между Мерцем и Бортниковым, то они точно выбрали Бортникова, очевидно. Иначе, опять же, невозможно объяснить присутствие орешника и ядерного оружия на территории Беларуси. И я думаю, Лукашенко это знает. Лукашенко но они не могут это сделать открыто. И вот они посылают ему СВРовские, Захаровские всякие письма. Так я это понимаю сегодня. Может быть, потом Тимур, а ты прабач, не можешь ведь себе информация. ситуация, когда Путин ослабляется, что отбывается у России, то Лукашенко еще орешник захопит? И слушай, в этот момент Лукашенко объявляет, что он демократия, причем молодая и очень перспективная, собирает все инвестиции Европы, все, становится первой страной по экономическому росту в течение 3 месяцев, отодвигая Польшу на второй план. Передовые отряды белорусских казаков занимают белорусский город Смоленск, там ставят столбы, и, наконец-то, главное не идти дальше, потому что все знают, что Наполеону надо остановиться в Смоленске, да, и на этом успокоиться. Сегодня в Смоленску икается. И как только это случается, так сразу Европа восстанавливается в своих первоначальных границах, и каждый строит свою цивилизацию счастливо и довольным друг другом. Но это, знаешь ли, помечтали, и хватит, пойдем Макдональдс есть. Дякую, вялікі Тимур. Я нагадаю, што гэта быў Тимур Алеўскі, расійскі журналіст з выдання «The Insider». Мы працягваем наше выданне. Знаешь, что я хотел тебе добавить в самом конце? Так, 5 секунд. Белорусы до сих пор остаются страной, которые прямо завтра могут показать чудо экономического и нравственного европейского роста. Что бы ни случилось, после всех трагедий и репрессий, даже сегодня Беларусь может прямо завтра стать самой лучшей европейской страной. Это абсолютно поразительный факт, но это факт. Спасибо, пока. Дякую, вялікі Тимур. Меня зовут Дмитрий Гурневич, гэта «Пік свабоды». Мы падсумоўваем галоўныя падзеі тыдня і працуем у жывым эфіры. Калі ласка, пішыце вашыя пытанні, каментары, заўвагі або ўсё, што вы хочаце напісаць у рамках культуры і ветлівасці у чат на ютубе «Радыё Свабода», там, дзе вы зараз бачыце мяне. Будьце разам з намі, мы яшчэ працуем амаль што паўгадзіны. Зараз мы пераходзім да чарговай тэмы. Рэкордная колькасць дэлегатаў прыбывае на Мюнхенскую канферэнцыю аб бяспецы. Яна праходзіць у сталіцы Баварыі 13-15 лютага. Удзел пацвердзілі амаль 50 кіраўнікоў дзяржаў і ўрадаў. На форуме абмяркоўваюць еўрапейскую бяспеку і ролю Амерыкі, а таксама вайну ў Украіне. Чакаецца ўдзел прэзідэнта Владзіміра Зеленскага і дзяржаўнага сакратара ЗША Марка Рубіо. Прыехала на канферэнцыю дэлегацыя дэмакратычных сілаў Беларусі. У яе складзе Светлана Ціхановская, Марія Калеснікава.
Што яны збіраюцца там казаць, да чаго пераконваць заходнія эліты? Прадстаўнікі каманды Віктара Бабарыкі, да якой належыць Калеснікава, адмовіліся з намі на гэту тэму размаўляць, прынамсі да выступу іх прадстаўніцы ў Мюнхене. Але пагадзіўся дарацца Святлана Ціхановская, Франак Вячорка. Напярэдадні адкрыцця я з ім паразмаўляў, і ён расказаў, з якім пасланнем у Мюнхен прыехала Святлана Ціхановская. Давайте послухаем. Самое важное, каб Беларусь была на парадку дня, потому что Беларусь это не только про гуманитарные пытанні, гэта і про бяспеку Украины, Польши, Литвы, Латвии, размещение арэшніка, ядерная зброя, мілітарызацыя беларускай эканомікі. Это ўсё тое, што ў прынцыпе ў еўрапейскай прасторы вельмі мала абмяркоўваюць. Нам трэба паказаць, якія пагрозы нясе лукашэнкаўскі рэжым, а таксама які выхад з гэтай сітуацыі. І мы везем цэлы шэраг дакументаў з розным бачаннем, з рознымі прапановамі, якой павінна быць палітыка еўрапейскага звязу, палітыка ЗША у дачыненні да Беларусі. Ці не аслабляе розніца гэтых пазіцый Марыі Калеснікава і Святланы Ціхановскай гэтае пасланне, гэта чарговае пытанне да Франака Вячоркі. Паслухаем дараду Ціхановскай. У прынцыпе, самая вялікая беларуская дэлегацыя, напэўна, за ўсе часы упершыню ў асноўнай праграме канферэнцыі будзе тэма, панель, прысвечаная Беларусі, дзе Святлана Ціхановская ўдзельнічае з амерыканскім сенатарам, з міністрам замежных справаў Літвы Будрісом. Будзе некалькі сайд-івентаў па Беларусі. А Марія Калеснікава таксама ўдзельнічае, але ў сайд-івентах, у літаратурным доме. Там больш пра культуру і дэмакратыю, якім чынам узмацніць. Таксама Сергей Ціхановскі запрошаны ўдзельнікам, ён не выступае, але будзе на канферэнцыі прысутнічаць. І я думаю, што чым больш беларускае пытанне падымаецца, тым лепш. Чым больш дыскусіі пра Беларусь, тым лепш. У Марыі Калеснікавай не разыходзяцца так дыаметральна погляды. Яна проста сканцэнтраваная на вызваленні палітвязняў. Яна кажа, вось трэба вызваляць людзей любой цаной. І гэта зразумела. А Ціхановская кажа, першы крок вызваляць людзей, але думаць пра тое, што будзе другім, трэцім, чацвёртым крокам, як вызваліць краіну. І гэта ўсё разыходжанне. Але, напрыклад, і для Ціхановскай, і для Калеснікавай вырашэнне гуманітарных пытанняў, спынення тэрору, спынення рэпрэсіяў, яно гучыць аднолькава. І я думаю, што для міжнароднай аўдыторыі таксама важна разумець, што пытанне дэмакратыі ў Беларусі наўпрост звязаныя з пытаннямі бяспекі. І пакуль лукашэнкаўскі рэжым у Менску, пагрозы для бяспекі еўрапейскіх краінаў будуць заставацца. Але гэтае пасланне ўсё ж не аднолькавы. Я маю на ўвазе Ціхановскую, Калеснікаву. Калі Ціхановская нават сёння ў Мюнхене ўжо паспела сказаць, што на дыктатараў трэба ціснуць, у Марыі Калеснікавай трошкі іншая рыторыка. Яна заклікае з імі размаўляць. І падчас візіту ў Вільню, і сустракаючыся з прэм'ер-міністркай Літвы, яна заклікала аднавіць транзіт калійных угнаенняў, або, напрыклад, электрычку. І гэта іншае пасланне. І я спытаўся таксама Франака Вячоркі, ці Захад, не пачуючы дакладней гэта два розныя паведамленні ад беларускіх дэмсілаў, так да канца я не зразумею, а што ім рабіць? Мы ж таксама заклікаем павялічваць колькасць выдадзеных візаў, інтэграцыю беларускіх ініцыятываў у еўрапейскую прастору. Мы таксама за тое, каб беларусы мелі больш сувязяў з Еўропай. Ніхто здымаць санкцыі з Лукашэнкі, пакуль у Еўропе, пакуль ідзе вайна, пакуль лукашэнкаўская эканоміка працуе на вайну, не будзе. Колькі б гэтыя заклікі не гучалі ад Марыі Калеснікавай ці кагосьці яшчэ. Таму я думаю, што гэта штучнае супрацьпастаўленне. Зараз для Еўропы самае важнае пытанне – пытанне бяспекі. Як зрабіць так, каб на мяжы не было правакацыю, каб не ляцелі балёны, каб не ўжываліся арэшнікі, каб спыніць расійскую агрэсію і патэнцыйную эскалацыю ваенных дзеянняў. І я думаю, што нам, калі мы размаўляем з замежнымі партнёрамі, трэба гэтыя інтарэсы Еўропы ўлічваць. І я думаю, што і ў нашых інтарэсах, каб Беларусь была дэмакратычнай краінай без Лукашэнкі, і ў інтарэсах еўрапейскіх партнёраў, каб не было гэтых правакацыяў. І я думаю, што вось тут мы сходзімся, і на гэтым трэба будаваць супольны наратыў. Нават калі гэты супольны наратыў ёсць, ці пачуюць гэтыя заклікі да дыялогу ў еўрапейскім звязе, і ці пачнуць гэты дыялог, днямі стала вядома, што Менск наведаў французскі дыпламат. Ці не прыкмета гэта адкрыцця і развязу на Менск? Вось што сказаў дарадца Ціхановскай. Камунікацыя паміж Еўропай і лукашэнкаўскім рэжымам, яна не спынялася, адбывалася заўжды. Але мы бачым з боку Лукашэнкі нежаданні вырашаць тыя прычыны, якія паслужылі ўвядзенню санкцый. Наадварот, Лукашэнка эскалюе сітуацыю балёнамі, мігрантамі, гібриднымі атакамі, дронамі, арэшнікамі, ядзернай зброяй. І гэта таксама форма дыялогу. Гэта як Лукашэнка вядзе дыялог.
Ён просто махае дубінкай і пагражае ядзернай зброяй. І еўрапейцы, якія маюць лініі камунікацыі з Менскам, яны, канешне, абураныя. І ў іх не застаецца іншага выбару, чым уводзіць санкцыі на лукашэнкаўскія прадпрыемствы, якія дапамагаюць, наўпрост дапамагаюць Расіі ў гэтай вайне. А тое, што мы будзем там больш ці менш гаварыць, там размаўляць з Лукашэнкам, гэта не вырашыць крызіс. Гэта не спыніць лукашэнкаўскія правакацыі. Таму мы заклікаем Еўропу да большай рашучасці. Калі мы хочам спыніць Лукашэнку з яго палітыкай, з ягонымі дзеяннямі, накіраванымі супраць еўрапейскай бяспекі, нам трэба прымаць больш рашучыя захады. Таксама я папрасіў Франіка Вячорку пракаментаваць апошнія заявы СВР Расіі і Марыі Захаравай, з чым, на яго думку, звязаныя гэтыя заявы пра падрыхтоўку перавароту ў Менску. Расіі вельмі важна захаваць кантроль над Беларусю, і цяпер Лукашенко гарантуе гэты кантроль над Беларусю. Для Расіі Лукашенко гэта танны інструмент кантраляваць стратэгічна важную тэрыторыю. Яна важная ў ваенным, палітычным, эканамічным плане. І таму расейцы таксама назіраюць за сітуацыяй. Яны бачаць, што Лукашенко слабее, яны бачаць рашучасць Украіны, яны бачаць аб'яднаную Еўропу, якая гатовая дзейнічаць больш рашуча, і яны такім чынам абараняюцца. Яны абараняюць свой кантроль над Беларусю. Але ў нашых інтарэсах, беларускіх інтарэсах, каб гэтага расійскага кантролю над Беларусю было менш. А тое, што там Лукашенко будзе абараняць беларускую незалежнасць, я вельмі сумняюся. Для Лукашэнкі самае важнае захаванне ўлады. І менавіта Расія яму гарантуе гэтае захаванне ўлады. І апошняе пытанне, звязанае з запрашэннем Александра Лукашэнкі ў Вашынгтону на першае паседжанне Рады міру. Гэта такая ініцыятыва Дональда Трампа. І Трамп яго туды запрасіў, але Лукашенко сам не паедзе, а адпраўляе міністра замежных справаў Рыжанкова. Ці азначае гэтае запрашэнне рэальнае пацяпленне паміж Беларусю і Злучанымі Штатамі? Ён атрымаў фармальнае запрашэнне, як і ўсе, хто фармальна падпісалі жаданне ўдзельнічаць у Радзе міру, але ён не паляціць і можа добра, што ён туды не паляціць. Зараз самае важнае, каб былі вызваленыя людзі. Таму што калі б гэтыя сустрэчы з Радай міру адбыліся, сустрэчы Лукашэнкі з амерыканскімі чыноўнікамі, гэта, безумоўна, парушыла гуманітарны трэк вызвалення людзей. Таму зараз амерыканцы вядуць размовы з Менскам пра вызваленне людзей, адбываюцца кансультацыі на ўзроўні спецпасланніка Джона Коула, на ўзроўні дзяржаўнага дэпартаменту, і нам вельмі важна, каб гэты трэк быў даведзены да канца. А наконт удзелу ў Радзе міру ў цэлым Лукашэнкі, я не ведаю, якую карысць ён можа міру прынесці, таму што Лукашенко, гэта таксама як і Путін, гэта не людзі міру, гэта людзі вайны. Гэта быў Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханаўскай. Ён, дарэчы, падкрэсліў, што перамовы Джона Коула з беларускім бокам аб вызваленні чарговых палітвязняў усё яшчэ вядуцца, і ён спадзяецца, што неўзабаве чарговыя людзі будуць вызваленыя. Гэта быў Вячорка наўпрост з Мюнхену, дзе адбываецца штогадовая канферэнцыя па бяспецы. Мы працягваем нашае выданне. Нагадваю, мы працуем у жывым эфіры. Калі ласка, падпішыцеся на наш канал, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі. Пракаментуйце гэтае відэа, напішыце некае пытанне ў чат, пастаўце лайк. Дзякуючы гэтаму наша відэа змогуць пабачыць як мага больш людзей, а для нас гэта важна, гэта ёсць сэнс нашай працы. Трымаць Беларусь у міжнародным парадку дня дапаможа новая кніга «Беларусь. Што трэба ведаць кожнаму». Яна выйшла ў выдавецтве Oxford University Press. Гэта кніга пра ключавыя моманты ў гісторыі Беларусі і яе цяперашнюю ролю ў расійскай вайне ва ўкраіне. Яе напісалі беларуская даследчыца Вераніка Лапуцкая і канадскі гісторык Дэвід Марплс. Цалкам інтэрв'ю з доктарам Марплсам глядзіце на нашым канале праз некалькі дзён. А зараз невялікі фрагмент. Мой калега Алексей Знаткевіч сярод іншага запытаўся, ці раіў бы Дэвід Марплс кіраўніцтва Еўразвязу аднаўляць перамовы з рэжымам Лукашэнкі. I can see both advantages and disadvantages of Я бачу як перавагі, так і недахопы пачатку нейкага дыялогу з рэжымам у Менску. Перавагай было б тое, што ствараецца магчымасць вызвалення ўсіх палітвязняў. Можа быць, гэтага можна дамагчыся і праз дзеянні аднаго толькі амерыканскага боку, але я ў гэтым не ўпэўнены. Думаю, што моцная кампанія за мяжой таксама адыграла сваю ролю ў вызваленні палітвязняў, якіх выслалі з Беларусі ў мінулым годзе. Недахопам з'яўляецца тое, што вы фактычна гуляеце ў Лукашэнкаву гульню. Гэта значыць, ставіцеся да палітвязняў як да пешак у шахматнай гульні. Маўляў, будзе некалькі вызваленняў, калі вы здымеце санкцыі ў нейкай галіне з экспарту калійных угнаенняў ці нечага яшчэ. З майго досведу датычна Беларусі,
Лукашенка час ад часу гуляе ў гэтую гульню прынамсі 25 гадоў. Так што гэта без сумневу дапамагае Лукашенку і таксама дае яму пэўную прастору купляне паляпшэння эканомікі. Калі яшчэ казаць пра плюсы, дык гэта можа дапамагчы выцягнуць Беларусь з маскоўскай сеткі. Я называю гэта сеткай, таму што яна ўсё больш і больш шчыльна абкручваецца вакол Беларусі, дзе ствараюцца ракетныя базы, магчыма для гіпергукавой ракеты «Арэшнік», а таксама для тактычных ядзерных ракетаў, хоць я пакуль не бачыў пацверджання таго, што яны сапраўды былі усталяваныя ў Беларусі. Тое, што Лукашенка штурхае Беларусь цалкам у сферу кантролю Масквы, таксама не вельмі добра. Вось чаму я кажу, што ёсць плюсы і мінусы. І таму я насамрэч не стаў цвёрда на адзін ці другі бок. Я паводле задыяку шалі, і мы схільныя ўраўнаважваць кожны бок, перш чым прыняць рашэнне. І часам гэта цягнецца доўга. Я маю сяброў у абодвух лагерах. Беларускіх сяброў, якія выступаюць за дыялог, і сяброў, якія хацелі б не мець нічога агульнага з рэжымам у Менску. Вось мой адказ на гэтае пытанне ў стылі палітыка. So that's my roundabout politician style answer to that question. Цалкам інтэрв'ю Алексея Знаткевіча з Дэвідам Марплзам глядзіце на Свабодзе на наступным тыдні. У Італіі працягваецца зімовая алімпіяда. У беларусак, якія выступаюць пад неўтральным сцягам, медалёў пакуль няма. Але ўвагу ўсяго свету апошнія некалькі дзён прыцягваюць не толькі вынікі спаборніцтваў. Не абыходзяцца без скандалаў. Украінскі скелетаніст Владзіслаў Яраскевіч быў дыскваліфікаваны ў чацвер за выкарыстанне шалома з выявамі украінскіх спартоўцаў, якія загінулі ў вайне Расіі супраць Украіны пасля ўварвання ў 22-м годзе. Давайте паглядзім відэа пра гэтую гісторыю і абмяркуем прычыны скандалу з Александром Апейкіным з Беларускага фонду спартыўнай салідарнасці. Самы гучны скандал зімовых алімпійскіх гульняў 26-го году ў Міляне Картыні. Украінскаму скелетаністу Владзіславу Яраскевічу забаранілі ўдзельнічаць у спаборніцтвах за некалькі гадзін да старту. Ён хацеў выступіць у адмысловым шаломе памяці з выявамі украінскіх спартоўцаў, якія загінулі падчас расійскага ўварвання ва Ўкраіну. Я думаю і шчыра веру, што мы тут сёння мы можам атрымліваць асалоду ад спорту і атрымліваць асалоду ад алімпійскіх гульняў. І гэта таксама дзякуючы іх ахвярнасці. І я лічу, што яны заслугоўваюць быць тут сёння са мной, а таксама яны заслугоўваюць быць са мной у дзень спаборніцтваў. Мак заявіў, што гэта парушае правілы алімпійскай харты і ў якасці альтэрнатывы прапанаваў выкарыстоўваць чорную павязку, а таксама стварыць адмысловае месца жалобы для падтрымкі спартоўцаў у алімпійскай вёсцы. Але Яраскевіч пастанавіў далей надзяваць свой шалом. Прэзідэнтка МАК Кірсці Ковентры наведала Яраскевіча о 7:30 раніцы ў дзень спаборніцтваў, каб апошні раз папрасіць яго не надзяваць шалом. Я вельмі хацела пабачыць ягоны выступ сёння. Гэта была эмацыйная раніца. Ковентры расплакалася пасля заканчэння сустрэчы. Яна была ўдзельніцай алімпійскіх гульняў, заваявала 2 залатыя медалі ў плаванні для Зімбабве. Калегі-спартоўцы і палітыкі падтрымалі Владзіслава Яраскевіча. Украінская камандная эстафета саннага спорту падняла шаломы ў знак павагі да спартоўца пасля сваіх заездаў. Саначніца Алена Самах надзела пальчатку з надпісам «Памяць – гэта не парушэнне». Памяць пра загіблых – гэта не палітычная прапаганда, а акт чалавечнасці, заявіла прэм'ер-міністрка Латвіі. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі ўзнагародзіў Яраскевіча ордэнам свабоды. Спорт не можа быць без памяці і павагі. Украінцы так рыхтуюцца да змагання. У асаблівых умовах, ва ўмовах вайны. У МЗС Украіны нагадалі, што за час вайны загінулі каля 650 украінскіх спартоўцаў і трэнераў. Сярод тых, пра каго хацеў нагадаць украінскі атлет. Вікторія Івашка, 9 гадоў, дзюдаістка з Кіева. У яе дом прилетелі абломкі расійскіх іскандэраў. Кацярына Дзячэнка, 11 гадоў, гімнастка з Марыюполю, загінула пры аблозе гораду расійскай арміі. Яўген Малышаў, біятланіст, загінуў падчас абароны Харкава. Зімовая алімпіяда ў Мілане павінна была стаць 3-й у кар'еры Владзіслава Яраскевіча. У лютым 22-го году на алімпійскіх гульнях у Пекіне, праходзячы каля камеры, ён паказаў плакат з надпісам «Не вайне ва Ўкраіне». Гэта адбылося за некалькі дзён да расійскага ўварвання. А з намі ўжо Александр Апейкін. Александр, скажыце, хто ў гэтай спрэчцы мае рацыю? Тут, большасць людзей не разумее вось гэтых тэхнічных момантаў.
што ёсць рэгламент, ёсць тэхнічныя патрабаванні і спорт есть спорт, правілы есть правілы, і гэтыя правілы яны як бы існуюць для ўсіх. У такіх як бы выпадках і федэрацыі, і міжнародны алімпійскі камітэт яны не вельмі хочуць ствараць нейкі прэцэдэнт, таму што калі ты ствараеш прэцэдэнт, то фактычна ты як бы даеш магчымасць іншым рабіць такія ж самыя акцыі, і натуральна як бы увесь працэс і спартыўныя спаборніцтвы яны ператвараюцца на такі пэўны хаос. Таму адпаведна, дарэчы, учора і была заява камісіі атлетаў міжнароднага алімпійскага камітэту, дзе было падкрэслена, што гэтыя правілы як бы забарона на такі меседжинг менавіта на поле змаганняў, на поле спаборніцтваў, это было забаронена яшчэ раней, здаецца, з 21-го года. І натуральна і украінскія атлеты пад гэтым як бы з гэтым пагадзіліся, таму гэтыя правілы яны існуюць для ўсіх атлетаў. І тэхнічна рабіць такое выключэнне, я не бачу тут ніякага, шчыра кажучы, нейкай дыскрымінацыі, альбо нейкага прадзятага стаўлення, альбо нейкай рукі крамля, як некаторыя там кажуць. Гэта тэхнічнае патрабаванне тэхнічных дэлегатаў. Фактычна, я кажу, сітуацыя такая дваякая, з аднаго боку, як бы зразумела пачуцці Владислава Яраскевіча, гэта алімпійскія гульні, гэта добрая магчымасць данесці да света нейкі меседж, падзяліцца сваім болем, падзяліцца сваімі перажываннямі, звярнуць увагу ўсяго свету на праблему ў сваёй краіне. Гэта такая традыцыйная гісторыя на алімпійскіх гульнях, бо атлеты часта выкарыстоўваюць алімпійскія гульні, увагу ўсяго свету, каб проста звярнуць увагу на нейкія праблемы ў сваёй краіне ці ў сваім уласным жыцці. Фактычна тое і адбылося, да гэта можна ставіцца салідарна, з разуменнем, але як бы з іншага боку ёсць і тэхнічныя патрабаванні, і гэтыя правілы існуюць, і існуюць агульна для ўсіх. З аднаго боку ёсць жа нейкі статус алімпійскага камітэту, а з іншага выявы забітых спартоўцаў гэта ўсё ж такі пра памяць супраць вайны, якая іх забіла. А гэта і ёсць адна з каштоўнасцяў алімпіяды. Калісьці нават войны спынялі на час іх правядзення. Дык можна было зрабіць, магчыма, некае все-таки выключэнне ў гэтай сітуацыі? В прынцыпе, Владиславу Яраскевічу дазволілі выкарыстоўваць шлем, але проста не на поле спаборніцтваў. Менавіта поле спаборніцтваў яно забараняла увогуле выкарыстанне будь-якіх сімвалаў. Нават там самых добрых, самых светлых і все такое, там выключэння няма. Але Яраскевічу было дазволена выкарыстоўваць шлем, напрыклад, у алімпійскай вёсцы. І фактычна забароны на дэманстрацыю шлема не было, была забарона менавіта на поле спаборніцтваў. Гэтыя 2 хвіліны яны выключыліся. А ўвесь іншы час там забароны такой няма, як бы і не было. Я тут разумею, як бы прынцыповую такую пазіцыю Владислава Яраскевіча, што сказаў А, кажу ўжо і Б. І ў ягонай сітуацыі ўжо як бы выйсці на спаборніцтва і на старт з іншым шлемам, напэўна, ўжо было б так, я б сказаў, у такіх акцыях уже варта ісці до конца. І ўвогуле я хочу адзначыць, што Владислав Яраскевіч гэта чалавек з такой паслядоўнай пазіцыяй, гэта спартыўны актывіст. Як бы многія думаюць, што ён толькі неяк недавно там з'явіўся з ідэйнымі меседжамі, але не, ён як бы уже даволі давно бярэ удзел у розных мерапрыемствах актыўных. Але улічваючы гэта ўсё, ці меў тады рацыю Лукашенко, калі ўлады все-таки адхілялі беларускіх спартоўцаў ад спаборніцтва ў Беларусі пасля таго, як яны выказвалі сваю палітычную пазіцыю ў 2020 годзе? Дарэчы, у дачыненні да Нацыянальнага алімпійскага камітэту былі уведзены санкцыі за прыцісненне менавіта атлетаў. І калі мы памятаем, то атлеты, якія былі падпісантамі ліста супраць гвалту, супраць фальсіфікацыі выбараў, яны спачатку былі адхіленыя ад зборнай, ад удзелу ў алімпійскіх гульнях, але па настаянні Міжнароднага алімпійскага камітэту гэтыя атлеты, гэта было 7 чалавек, яны ўзялі ўдзел як бы ў алімпійскіх гульнях у Токіо. Таму тут уже як бы момант менавіта уладаў сваёй краіны, калі атлеты кажуць нейкія такія меседжы палітычныя, як бы внутры краіны можна наступіць нейкая палітычная адказнасць, палітычны пераслед за гэта.
Але для гэтага існуе міжнародны алімпійскі камітэт, які на это ўсё рэагуе. І вось у той момант фактычна вось гэтая рэакцыя міжнароднага алімпійскага камітэту была, бо санкцыі былі ўведзены. Яны былі ўведзены 7 снежня 2020 года менавіта за рэпрэсіі супраць алімпійскіх атлетаў. Вось. Это были первые санкции, ну а другие санкции, это уже были санкции менавіта за парушэнне алімпійскай карты і алімпійскага перамір'я. Вось тады ў 22 годзе ў лютым, якраз такі ўжо амаль 4 гады таму нацыянальная зборная алімпійская і нацыянальны алімпійскі камітэт былі адхілены ад алімпійскага руху. Вось таму тут як бы сітуацыі як бы трошки розныя, таму што тыя меседжы, якія трансляваў Уладзіслаў Гераскевіч, гэта меседжы, якія падтрымалі натуральна уся краіна, падтрымалі украінскія ўлады, падтрымала вялікая частка свету. Вось тут як бы в гэтым плане, конечно, в плане сэнсу гэтыя меседжы яны адрозніваюцца, конечно. Гэта быў Александр Апейкін з Беларускага фонду спартыўнай салідарнасці. Мы ўжо ў эфіры, наша выданне працягваецца, будзьце разам з намі. Апошняя тэма. 10 лютага стала вядома, што памёр беларускі кнігавыдавец і паэт Роман Цымбераў. Некалькі дзён таму выдаўцу стала кепска, з'явіліся праблемы з ныркамі. Пасля яго здарыўся інсульт, яго перавялі ў рэанімацыю, але не ўратавалі. Цымбераву было 44 гады, па ім засталася непаўнагадовая дачка. Святлана Курсы, наш таксама пад псеўданімам Ева Віжнавец, беларуская пісьменніца. Цымбераў быў яе выдаўцом. У нашым эфіры яна згадвае свайго сябры выдаўца. Я не памятаю, як мы пазнаёміліся. Верагодна, толькі ён бы цяпер мог бы успомніць. А цяпер гэта ўжо ўвогуле не ўсталюеш. Мне здаецца, я яго заўсёды ведала. І толькі пасля ягонага сыходу абсалютна заўчаснага ўскрылася праўда пра яго. Многія людзі пішуць, што ён усім дапамагаў, усіх карміў, усіх частаваў. І вось, а я думала, што гэта эксклюзіўна са мной. Так, аказваецца, гэта быў выключна шчодры чалавек. Ён маю кніжку выдаў, і, здаецца, мы так і пазнаёміліся на адной з першых прэзентацый. Там былі вельмі многія пісьменнікі, чытачы, прадстаўнікі розных, слаёў нашага грамадства. І ён мне ад пачатку вельмі моцна спадабаўся, бо яго унікальны твар і унікальная усмешка. Можна сказаць, што ў кожнага гэта унікальная. Але ў яго было нешта асабліва цёплае, асабліва пазбаўленае амбіцыі усялякай, імкнення камусьці спадабацца, імкнення сказаць штосьці разумнае, выставіць сябе. Вось гэтага ў ім нічога не было. І такіх людзей пачынаеш цаніць толькі тады, калі яны сыходзяць. Таму што ўсё, што выбітна прыўкраснае, яно не будзе лезці сляпіцаю ў вочы. Вось Роман быў такі. А цяпер даведваюся я, што ён з усімі быў менавіта такі, даглядаў чыюсьці котку. Калі прыходзіў камусьці дарыў цукеркі, ён цягаў вялізныя кілаграмы ці нават дзесяткі кілаграмаў гэтых кніжак, але ніколі не забываўся мне прывезці цяжкі кусман гэтага чорнага мокрага хлеба з Беларусі, які я любіла, і некалькі гатункаў слодычаў, і яшчэ нейкія кніжкі ў падарунак. Мы з ім сустракаліся так, што хадзілі проста куды-небудзь паесці, папіць чаго-небудзь і размаўлялі. На гэтым грунтавалася наша дружба. Тады я пазнаёмілася ягонай прыўкраснай, абсалютна прыўкраснай дачкой, якая вось тыповы падлетак, тыповы шчаслівы падлетак, які нудзіцца з бацькамі таты, але сядзіць сабе спакойна, робіць нешта сваё, і, відаць, яна абажае свайго тату. Я не ведаю, што цяпер будзе з Эміліяй, як яна пераадолее гэты моцны надлом, але трэба дзякаваць небесам, што яна мела найлепшага магчымага бацьку, наколькі я ведаю, бо чужая душа і сям'я гэта пацёмкі. Але я бачу, што гэта, верагодна, быў найлепшы з магчымых бацькоў. Шкада, што так рана пакінуў ён гэтае дзіця на гэтым свеце. Вось і ўсё, што я магу так на скідку сказаць пра Романа. Цымбераў быў адным з ключавых у беларускім кнігавыдавецтве, выдаваў, прадаваў, разносіў па свеце, друкаваў тых аўтараў і тыя кнігі, ад якіх іншыя адмаўляліся. Для беларускага кнігавыдавецтва гэта велізарны ўдар, кажа Святлана Курс. Як бываюць шэрыя кардыналы, так, якія кіруюць якім-небудзь працэсам ці дзяржавай, дык от ён быў схаваны сонечны кардынал, бо выдаваў ён літаральна ўсіх. Вы паглядзіце на Facebook, выходзяць ще новыя і новыя людзі, якія выдавалі кнігі з розных галінаў чалавечай творчасці і навукі, ён усіх іх выдаваў. Альбо, калі не мог выдаць, раіў, куды пайсці, нікому ў дапамозе не адмовіў.
Ён, ну вот памятаеце, былі браты Луцкевічы, так? Іх ніяк 100 гадоў забыць не могуць. Так вот, мы 100 гадоў не зможам забыць Романа Цымберава. Гэта сонечны кардынал, схаваны сонечны кардынал беларускай літаратуры. Мало таго, што выдаўец, так ён ж яшчэ і кніганоша. Упэўнены, што будзе стаяць яму помнічак дзе-небудзь. Сціплы, невялікі помнічак. А памятаць мы яго будзем гадоў 100 ці 500, неважна. Скарыну ж памятаем. Гэта вось фігура, якую я не буду параўноўваць з Скарынам, бо мы не маем права даваць такія ацэнкі сучаснікам. Але, хто ведае, Скарына, Гутенберг, браты Луцкевічы і так далей. Вось такую фігуру мы страцілі на ўзлёце. І так... Гэта была Святлана Курс, і на гэтым наша выданне завяршаецца. Вы глядзелі «Пік свабоды». Для вас працаваў Дзмітрый Гурневіч. Бывайце і заставайцеся са свабодай.